Прывітанне ўсім, мяне завуць Ольга Кавалькова, я сустрашыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі і адна з удзельніц праймеріз дэмакратычных сіл па выбарах прэзідэнта, кандыдату прэзідэнты ад дэмакратычных сіл Ольга Кавалькова. І сёння мы знаходзімся каля Міністэрства адукацыі, каб перадаць міністру адукацыі Карпенку яйкі, якіх яму не хапае для прыняцця адказных, рашучых і хуткіх рашэнняў. Што сёння адбываецца ў адукацыі? У сераду усе нашы дзеці павінны ісці ў школы. Гэта загад міністра. Ва ўсіх краінах у сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй і распаўсюдам каранавіруса дзеці застаюцца дома. У Літве дзяржава набывае для дзяцей планшеты. У іншых краінах дзеці застаюцца дома і для іх арганізуецца дыстанцыйнае навучанне. Нашы ўлады у гэтых варунках дзейнічаюць абсалютна безадказна. Дзейнічаюць як у 86-м годзе, калі адбылася катастрофа на Чарнобыльскай АЭС і ўсіх выганялі на дэманстрацыі і на вуліцы. Сёння нашы дзеці і нашы настаўнікі знаходзяцца пад пагрозай захварэць, бо у класах, вы ведаеце, каля 30 дзяцей павінны адначасова знаходзіцца і навучацца. І гэта вельмі небяспечна. Нашы міністры, у тым ліку міністр адукацыі Карпенка, паказваюць сваю абсалютную безадказнасць да сённяшняй сітуацыі. Яны адорваны ад рэальнасці і не разумеюць, што сёння адбываецца. Учора я атрымала адказ з Міністэрства адукацыі, у якім яны пішуць аб тым, што яны па рэкамендацыях Міністэрства аховы здароўя прымаюць усе належныя меры для таго, каб забяспечыць бяспеку для дзяцей у школах. Але сёння гэта неправда. Большасць сённяшніх бацькоў у Беларусі адказна ставяцца да сітуацыі і не вядуць сваіх дзяцей у школы. І гэта правільнае рашэнне, якое павінна быць падтрымана Міністэрствам адукацыі. Сёння трэба прыняць рашэнне, каб даць магчымасць дзецям ва ўсіх школах адукоўвацца дома для тых, хто хоча гэта рабіць, і для тых бацькоў, якія клапоцяцца пра жыццё сваіх дзяцей. Гэта рашэнне адказнае і рашучае. І сёння мы знаходзімся тут, каб націснуць на міністра адукацыі, каб ён у сваіх дзеяннях быў больш адказным. І сёння мы вось перададзім яму яйкі, якіх яму не хапае для таго, каб прыняць гэта рашэнне і быць паступовым у сваіх заявах. Бо на наступным тыдні, вы ведаеце, да, мы арганізоўваем дыстанцыйнае навучанне, а на гэтым тыдні мы ўжо вядзем дзяцей у школы. Гэта сёння небяспечна. Вы бачылі статыстыку захворванняў за апошні дзень? Гэта плюс 900 чалавек кожны дзень плюс хварэе каранавірусам. І сёння магу нават вам паказаць, і сёння мы тут знаходзімся вось для Карпенкі ІВ, каб ён прыняў рашэнне, і мы змаглі навучаць сваіх дзяцей дома пад наглядам і кантролем. Сёння у нас ёсць інфармацыйныя тэхналогіі, які дазваляюць нам дзяцей навучаць дома, а настаўнікам кантраляваць працэс навучання. Таму зараз мы зойдзем, я не ведаю, ці магчыма будзе прайсці, але мы Міністэрства адукацыі працуе сёння? Ці сёння? Толькі дзяжурны працуе, а пакінуць можна тут? Ёсць нейкая скрыня для іх, для Міністэрства адукацыі? А яшчык? Да. Вот. Ага, добра, дзякуй. Нет. А вот, оп, я считаю. Я могу дежурного вызвать. Дзякуй, мы пакінем. А? Мы пакінем, дзякуй. Выходим, покинули. Надя. А что ты за ящики? Это для министра адукацыі. Каб прымаў адказнае рашэнне. Міністр. Таких міністраў і такую ўладу ў Беларусі трэба мяняць. Яны сёння адорваны ад людзей, ад рэальнасці, не разумеюць, што адбываецца. Ва ўсіх краінах дзяржава клапоціцца пра сваіх грамадзян. Уводзяцца каранцінныя меры,
уводяцца меры па падтрымцы бізнеса і грамадзян, і толькі ў Беларусі безадказнае стаўленне. Что такое за яйца? Ну гэта чтобы наш міністр адукацыі прымаў адказнае рашэнне, вёў навучанне ў школах. Слушайте, ну я покинула, есть А вдруг мало тут здесь может бомба? Откуда я знаю? ну, давайте проверим. Хотите, проверим? Моя хорошая, ты берите. Ты сейчас буду вызывать. Вот пришли вот, яйца положили, даже так делают. Ну, девушки, Слушайте, а красиво детей в школу в среду вести и говорить родителям о том, что они должны их... Вы переживаете, что вас снимают? Вы считаете, что это ответственное решение министра? Ну, не яйца желаешь делать. А что нужно сегодня министру для того, чтобы он принял это решение? Скажите мне, вот как Валерий Михайлович, вы тут работаете. Как достучаться до сегодняшних наших чиновников, Я чтобы просто они... девушки не знаю, что Послушайте там меня, пожалуйста. находится. Для того, чтобы они смогли принимать ответственные решения и заботиться о жизни граждан и детей сегодня. Что нужно Давайте сделать? я дежурный, если хотите, вызову, поговорите с У дежурным. меня есть ответ из Министерства образования. Я ж так- Он меня не устраивает, этот Я ответ. так- И большинство белорусов он тоже не устраивает. Я такой же, как вы, просто нельзя. Вы такой же... Я понимаю, но вот вы можете мне сказать, что делать белорусам? Менять такую власть, менять такого министра, что делать? Все, девушки, все. Поставь под дверь. Адказа сёння няма, што рабіць з такімі міністрамі, а ў мяне ён ёсць. Карпенко ў адстаўку, а Лукашенко не мае права сёння маральнага і законнага балатавацца на новы тэрмін, бо яны праз всю тую сітуацыю, якая сёння адбываецца, паказалі сваю абсалютную нездольнасць кіраваць краінай у тых умовах, у якіх сёння апынулася Беларусь. Ужо амаль 10 тысяч афіцыйна захварэўшых на каранавірус. Таму беражыце сябе, калі ласка, і не адпраўляйце дзяцей у школы, а мы будзем дабівацца таго, каб гэтае навучанне змагло быць для іх дыстанцыйным і дзеці змаглі тэставацца па выніках вось 4-й чвэрці, па тых адзнаках, якія яны атрымалі ў 3-й, і каб яны змаглі нагнаць усё навучанне ў 8. Дякую всім за увагу. З вами была Ольга Ковалькова, і ми сьогодні зверталися в Міністерство адукації з прапановай прыняцця адказных рашэнняў і для того, каб дзеці нашы не пайшлі ў школу, для іх было арганізавана дыстанцыйнае навучанне. Да пабачэння.